Гэта таксама не пойдзе. А можа, на другі бок. Во! Вось так. Салют Так, усім! о. Нестар, прывітанне! Прывітанне, Топачка, прывітанне. Слухай, якую мне лепш прычоску зрабіць? Паглядзі. Можа, вось так? У, не-не-не-не-не, вось так не вельмі. А зрабі што-небудзь яшчэ. Давай паспрабуем. Вось так. Ну, як табе? Не-не-не, Нестар, зрабі што-небудзь больш сучаснае. Не-не-не, я сучаснае не магу. О, а табе дапамагчы? Ну, давай. Ну, глядзі, што ў мяне ёсць. О! О! На. О, пульверызатар. Дзякуй, Топачка. Ну, паспрабуем. У-у-у-у. А куды ты збіраешся, Нестар? Ой, я не збіраюся, я сустракаю. Каго? Новую сяброўку? Не, дзядулю. Дзядулю, дабрадзея? Не, свайго родненькага. Я даўно яго не наведваў, дык вось ён вырашыў сам да мяне прыйсці. А які ён твой дзядуля? Які? Вось такі. Ух ты! Прыйшоў? Чуеш? Ідзе! Так. Твой дзядуля спявак? Я і не ведаў сам, што ён спявае такую песню. Толькі голас у яго нейкі дзіўны. Не, Нестар, табе толькі здаецца. А ўсё з-за таго, што ты дзядулю свайго даўно не бачыў. І праўда, трэба часцей з родненькімі размаўляць, а яшчэ лепш бачыцца. Так, я гатовы. Ой, Нестар, ты што, Яну не пазнаў? Усім прывітанне! Прывітанне. Што з вамі вы? Нейкія дзіўныя. Як сказаць, дзіўны. З намі ўсё ў парадку, Яночка, проста я рыхтуюся да сустрэчы са сваім родненькім дзядулечкам. Нестар вельмі хвалюецца. Дзядуля прыязджае! І вы мяне не папярэдзілі, а падрыхтаваліся? О, Нестар прычоску зрабіў. Якую? О, вось гэтую? Так, я вельмі стараўся, Яночка, паглядзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Нестар, бяры расчоску і прычэсвайся так, каб валасок да валаска быў. А, ну добра, паспрабуем. Старайся, Нестар, старайся. А ты, Топа, не стой без справы, бяжы за пачастункамі. І праўда, я мігам. Ох, Нестар, А? а калі твой дзядуля будзе? Ну, павінен сёння. Казаў, што сёння прыйдзе. Ой, тады хуценька займіся якой-небудзь карыснай справай. Карыснай справы? Яна, а якой, падкажы? Бяры самую разумную кніжку і чытай. Так, самую разумную кніжку. Зараз паглядзім, што ў нас. О! Вось! Ёсць! Тое, што патрэбна. Так, і яшчэ трэба зрабіць выгляд, што я вельмі шмат прачытаў. Сядай і чытай. Так. Ой! Ой! Не-не-не, так справа не пойдзе. Хутчэй раўняй спіну. А, вось так? Нармальна? Ну, нармальна. Працягвай. Чытай, чытай, чытай. О, ой. Хутчэй бы дзядуля прыехаў. Глядзіце, што прынёс. Ага. Нестар, табе трошкі падсілкавацца трэба, таму што з дзядулем прыйдзецца бясконца гаварыць. О, гэта Трэба, так. каб твой голас быў гучны. Трымай. Куды? Салодкае табе нельга. Ты і так пазяхаць пачаў. Выходзьце на зарадку. Вячэрняю? Так, Нестар, бяры гантэлі і станавіся больш моцны. Ну, добра. Так, гэта тады сюды. Ой, дзядуля будзе радавацца. Скажа, такі ўнучак у мяне спартыўны. Топа, а ты чаго стаіш? Таксама зарадку рабі. Ну, а я буду прысядаць. Добра, рабіце, а я пакуль пабягу за шчоткай. Трошкі пыл змяту. Яночка, але ў нас няма ніякага пылу. Усё роўна, унучак Нестар павінен знаходзіцца ў чыстым пакоі. Ну, добра. Не спыняйся, Топа, не спыняйся. Дзядуля павінен зразумець і ўпэўніцца, што ў нас вельмі спартыўныя ўсе ў калыханцы. О! Раз, два. Ну, добра, я буду працягваць. Ага. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два. Яна, не перашкаджай. Мы з Нестарам ідзём на алімпійскі рэкорд. Так. Ой, О, Нічога. Тэлефануе нехта. Яначка, адкажы, калі ласка. А, добра. Раз, два, тры, чатыры. А, добры вечар. Прывітанне, вельмі прыемна пазнаёміцца. У нас усё ў парадку. Будзем чакаць. Ага, У поўным да парадку. сустрэчы. Хто там? Яначка? А? Ну хто там, Яна? Ой, Нестар, тэлефанаваў твой дзядуля. Сказаў, што ён спачатку зазірне да свайго малодшага ўнука, а потым да нас. І вельмі прасіў, каб мы прасачылі, каб ты своечасова спаць клаўся. Ага, пазнаю свайго дзядулю. Так, а давай мы хуценька павядзём цябе ў ложак. Ага, так. Не-не-не-не, зараз яшчэ рана. Пачакай, ну калі твой дзядуля сказаў, кладзіся спаць. Не трэба расстройваць сталага чалавека. Мгм. Дык а мультфільм для дзяцей? А мы самі пакажам. А ты зубкі пачысці і засынай. Ну, добра, пайшоў. Ідзі. А мы глядзім мультфільм. А зараз усім дзеткам час чысціць зубкі ды класціся спаць. Цудоўных вам сноў, сябры. А, дабранач. Спі, Нестар. Спі. Сплю, сплю, сплю. І вам таксама. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.